i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Дорогие братья и сестры, с великой радостью и вдячностью у святый день, у неделю, приходим как споткаться со змертвопосталым Христом. И Он является Паном Володаром всей истории, нашей истории. Сегодня Он учит нас, яким чином треба узбагачать свое життя. Что треба робить, как сапраўды перед Богом быть богатым человеком. Перш за все, принимать Божию ласку, наполнять свое сердце Божьим Словом и Божьей любовью. До этого маем нагоду подчас кожной Евхаристии. Нехай добро пережитое споткание с Христом умацує нашу веру и верность. Как мы николи не губляли христианской надеи и имкнулись каждый день становиться больше богатыми перед Богом. У этой Евхаристии молюся от здоровья, Божьем благословении, потребных ласках и дарах Духа Святого для Гулицкого Тимофея с нагоды дня народжения 7 годов. Перепросим Пана Бога за все наши грехи. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Христос, милуйся над нами.
Боже, Ты все наказы святого закону засновал на любови до Тебе и ближних. Дай нам силы завсёды выконывать Твою волю, как мы могли досягнуть вечного життя. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Амоса. Послухайте гэта вы, што уціскаеце убогага і даводзіце да галечы беднага. Вы, якія кажаце, калі ж міне час маладзіка, каб мы маглі прадаваць хлеб, і шабат, каб маглі адчыніць засекі, паменшыць меру, павялічыць цану сікля і ашукваць няправільнымі вагамі, каб купляць бедных за срэбра і убогіх за пару абутку і прадаваць высілкі збожжа. Пан пакляўся гонарам Якуба, што ніколі не забуду ніводнага з іх учынкаў. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвалите слуги Пана, хвалите ім'я Пана, нехай буде ім'я Пана благословлено, тепер і навеки. Хвалите Пана, який узносить убогого. Возвышенный Пан над усіми народами, Пан над небесами слава Ягодая. Хто подобний до Пана Бога нашого, який живе на вишинях, який схиляється, как поглядеть на небо і землю. Хвалите Пана, який узносить убогого, який подимає бідного з пилу і за сміттю зносить убогого, как посадить його з вельможами, з князями його народа. Хвалите Пана, який узносить убогого. Читання першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилованы. Перш за ўсё я закликаю к прошенні, молитвы, просьбы о заступництве и подяки узносились за всех людей, за королев и за всех, кто мою владу, как мы могли вести спокойное и тихое життя во всей побожности и годности. Гэта добре і приємно в очах збавцы нашего Бога, який хоче, каб усі люди были збавлені і дійшли до познання правди. Бо один Бог і один посередник поміж Богом і людьми. Чоловік Ісус Христос, який отдав себе самого на откуп за усіх їх свідчення, обвещене у відповідну пору, для чого я призначений проповідником і апостолом, кажу правду і не хулшу, наставником для язычников у веры и правде. Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя,
wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. У той час казав Єсус своїм учням: один багатий чоловік мав економа, на якого донесли йому, що розтрачує майомість його. І, покликавши його, сказав йому: що гэта я чую про тебе? Зроби справоздачу з керування свого, бо уже не можеш бути економом. Тоді економ сказав сам собі: що мені робити? Бо господар мой відбирає у мене керівництво домом. Копать не маю силаў, жабраваць саромеюся. Ведаю, што зрабіць, каб людзі прынялі мяне ў дамы свае, калі адхілены буду ад кіраўніцтва домам. І, паклікаўшы кожнага паасобку даўжнікоў свайго гаспадара, сказаў першаму: колькі ты павінен гаспадару майму? Той сказаў: 100 кадзяў алею. І сказаў яму: возьми свою расписку, сядай хутчэй і напиши 50. Потым другому сказаў: а ты колькі павінен? Той сказаў: 100 кор пшаніцы. І сказаў яму: возьми свою расписку і напиши 80. І пахваліў гаспадар несправядлівага эканома, што ён разумна учыніў. Бо сыны гэтага веку мудрэйшыя за сыноў святла у адносінах да свайго пакалення. І я кажу вам: здабывайце сяброў сабе нікчэмнай мамонай, каб калі яна пра мяне, прынялі вас у вечныя шатры. Верны ў малым і ў вялікім верны, а несправядлівы ў малым несправядлівы і ў вялікім. Таму калі вы ў нікчэмнай мамоне не былі верныя, хто даручыць вам сапраўдным гаспадарам? Бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе моцна трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне. Гэта слова Пана. Гэта добра і прыемна у вачах збаўцы нашага Бога, які хоча, каб усе людзі былі збаўлены і дайшлі да пазнання праўды. Мілаваныя браты і сёстры, Слова Божае, якое мы сёння чуем, нагадвае нам пра гэтую істоту нашага хрысціянскага жыцця. Істотай з'яўляецца выкананне Божай волі. І так як мы чуем, воляй Бога з'яўляецца, каб усе людзі былі збаўлены і дайшлі да пазнання праўды. І сёння, слухаючы Божае Слова, адносячыся да гэтых вобразаў біблійных, хочам адказаць сабе на пытанне, ці я выконваю гэтую Божую волю. Ці я іду дарогаю збаўлення, і ці я жыву так, каб пазнаваць праўду. Бо гэта адзіная дарога, которая прывядзе да спаткання з Богам у вечнасці. І святы апостол Павел кажа, што ёсць адзін пасрэднік, той, который дае нам збаўленне, і который з'яўляецца праўдай нашага жыцця, чалавек Езус Христос, які аддаў сябе самога на водкуп за ўсіх, як сведчанне, абвешчанае ў адпаведную пару. Каб не збіцца з гэтай дарогі і не выдумаць па-свойму, як ісці да збаўлення, мы, хрысціяне, глядзім на Езуса Христа. Ён для нас з'яўляецца прыкладам, узорам, нашым правадніком, который вядзе пэўнай дарогай да збаўлення. Ведаем добра, што, жывучы ў свеце, чалавек кіруецца своеасаблівымі правіламі. Правілы гэтага свету, яны аднолькавыя ва ўсе часы. Каб быць кімсьці, то трэба сапраўды мець грошы, мець уладу, мець прэстыж, славу. І гэта тыя крыніцы узбагачэння, которые дае нам свет сучасны і не толькі сучасны. І Слово Божие нам показывает, что люди, которые живут только правилами этого свету,
калі учыняць мэтай свайго жыцця грошы, славу ці ўладу, гэтыя людзі в канцы канцоў будуць расчараваныя. Больш таго, іх лёс вельмі марны. Першае чытанне паказвае, як сапраўды узбагачаліся суайчыннікі прарока Амоса менавіта на бядзе людзей, на галечы беднага чалавека, таму што падманвалі, а праз гэта здабывалі сабе срэбра і золата, і, так як кажа прарок, прадавалі беднага за срэбра, а убогіх за пару абутак. Гэта не толькі тыя часы, сёння добра ведаем, як баліць нас гэтая эканамічная несправядлівасць. Жывем у гэтым свеце, кіруемся правіламі гэтага свету. Слова Божае кажа, не стаў грашэй мэтай свайго жыцця, гэтай мамоны. Каб яна не стала для цябе мэтай самой у сабе, каб ты не жыў дзеля таго, каб зарабляць, каб ты не будаваў сябе на тым, што маеш, а не на тым, кім ты ёсць. Далей другое чытанне вельмі канкрэтна паказвае, што Павел просіць, каб хрысціяне, усе хрысціяне, перш за ўсё звярніце ўвагу. Заклікаю, каб прашэнні, малітвы, просьбы аб заступніцтве і падзякі узносіліся за ўсіх людзей, за каралёў і за ўсіх, хто мае ўладу. Маючы свядомасць не толькі тады, але цяпер, што той, хто мае ўладу, тым людзям цяжка дайсці да збаўлення гэтай хрысціянскай дарогай. Маючы ўладу, чалавек мяркуе, што сапраўды здабыў усё, што можа здабыць на гэтым свеце. Добра разумеем, што сёння асабліва мас-медыя падаюць нам, ставяць нейкіх куміраў для моладзі, для людзей старэйшых. Гэта тыя медыяльныя, як мы кажам, прыклады, которые свядома ці несвядома ўплываюць на нашае жыццё. І вельмі часта мы зайздросцім, завідуем. Я таксама хацеў бы, так як ён, так як яна, мець такую славу. Чаму? Гэтыя крыніцы, грошы, слава, улада не прывядуць нас да збаўлення, калі мы іх паставім як мэту нашага жыцця. Таму што яны ставяць не Бога, але менавіта чалавека, маё я у цэнтры. Гэта мае грошы, гэта мой дом, гэта моя машына, гэта я кароль, гэта я прэзідэнт, гэта я міністр, гэта я знакаміты. Там гэтае я настолькі вялікае, што нема месца. Нема месца для Бога, для Божага права, нема месца для любові да другога чалавека. Другі патрэбны як прылада, каб выкарыстаць, каб больш было грашэй, славы, улады. Тыя аповеды, якія дае нам Христос, яны паказваюць мудрасць жыцця, эканом, который распараджаецца маёмасцю свайго багатага гаспадара. Гэта образ кожнага з нас. Багаты гаспадар — гэта Бог. Бог мае багацце. Гэтым багаццем з'яўляецца ўсё, што ён нам дае. Ці мы умеем быць удзячнымі. Усё, што мы маем, усё, кім мы з'яўляемся, гэта дар ад Пана Бога. Так глядзіць чалавек, веруючы на сваё жыццё і на ўсё, што ёсць. Дзякуй Табе, Пане Божа, за сённяшні дзень, што я прачнуўся, што магу дыхаць, што магу верыць, любіць, дзякуй Табе за сонца і так далей. У такім ключе слова кожны хрысціянін — гэта чалавек вялікай удзячнасці. І мы маем свядомасць, што ўсё, што я маю, гэта не маё. Бог мне дае, і я гэтым распараджаюся. Слова Божае сёння пытаецца, як? Гаспадар, багаты чалавек, даведаўся, што гэты эканом растрачвае маёмасць яго. Жывем у часах, калі мы з'яўляемся дзецьмі нашых часоў, вельмі моцна трацім Божую маёмасць, яго з'яўляецца час. Сёння пра гэта варта падумаць, што колькі часу мы трацім на тое, што не з'яўляецца добром, не прыносіць ніякай карысці. Таксама можа іншыя нейкія дары, таленты, магчымасці, гэта ўсё, што дае Пан Бог, а мы іх растрачваем. Гэта значыць, не робіцца з гэтага ніякага добра. І вось прыходзіць гэты багаты чалавек да эканома і кажа: канец. Канец, зрабі справаздачу скіравання свайго, бо ўжо не можаш быць эканомам.
Смерть прийде на кожного чоловіка. На кожного багатого, который має шмат грошей, на кожного, хто має великую уладу, на кожного, хто має славу. І що далі? Що останеться після цього? Гэта тая мудрость и позірк веруючага чалавека, который, умея паглядзець на сваё жыццё не толькі тут і цяпер з перспектывы нашага земнога жыцця, але таксама потым, што будзе потым? Пасля маёй смерці што астанецца? Гэты эканом, ён паступае разумна, бо так гаворыць Пан Бог, так гаворыць прыпаведь. Да гэтага часу, калі не было думкі пра канец, пра смерць, ён жыў толькі для сябе. Адзінае, аб чым марыў, гэта каб нажыцца, растрачваючы маёмасць магчымасці. Цяпер ён пачынае думаць, што мне рабіць. І пачынае зусім інакш будаваць сваё жыццё. Ён пачынае даваць, раздаваць. Звярніце ўвагу, гэта тая наша хрысціянская логіка любові, міласэрнасці, ахвяравання. Jesús Христос з'являється прикладом того, хто вчить нас, що з'являється сенсом життя. Любов. Це значить давати себе. Клича должников своего господара, меняя эти расписки. Хтось скаже, ну так несправедливо, как бы скраденного не со своего. Однако контекст историчный показывает, что этот эконом, он жил, чи, скажем, его зарплатой были именно те проценты, он распоряжался маемостью своего господара, это не было ягоное. А не то, что он создавал эти контракты, и эти проценты з власності господара было именно ягоной зарплатой. И тому он починає роздавати не стільки власність господара, а й свою. Эти 50 кор pszenicy, czy tak samo buczek kadzieł aleju, to jego własność, on to mógł zarobić, ale zaczynaje rozdawać. Słowo Boże się nie uczyć nas, jak my naprawdę podumali, zatrzymali się. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Żyjemy w świecie, nie pomieniają Jego prawił, ale trzeba w świecie być chrześcijaninem. To znaczy, że te prawiły światu nie mogą настолько zdominować mojego życia, что я скажу, немагчыма быць вучнем Христа, бо свет мае такія правы, і ўсе так жывуць. Гэта не па-хрысціянску. Не можете служыць Богу і мамоне, жывем у гэтым свеце. Ёсць гэтая мамона, але Jesús кажа, выкарыстоўвайце яе. Выкарыстоўвайце, здабывайце сяброў сабе някчэмнай мамоны. Кожны мае грошы, што я з імі раблю, ці ўмею падзяліцца, дапамагчы. Кожны нейкі спосаб у сабе зразумелы мае нейкую уладу, ці гэтая улада для мяне з'яўляецца магчымасцю, каб служыць, даваць. Кожны з нас мае таксама нейкую славу, але ці гэтай славай умею падзяліцца, каб іншым таксама даць свой талент, тое, што умею. Христос, хоць быў багаты, стаў бедным для нас, каб вы узбагаціліся ягоным убоствам. Гэтыя словы зноwu ж дают нам Иисуса как приклад. Того, кто один и богатый, але для нас он принижается, становится человеком и отдает свое життя, как мы могли наполнять душу, свое сердце этим Божьим богатством. Святая коммуния – это принятие боскости Иисуса Христа. Принятие боскости Иисуса Христа. Нехай сегодняшний удел Святой коммунии будет для нас нагодой, как подяковать за этот безмежный дар любови и сапраўды з удзячнасцю и с радостью выходить с костела полные этого Божьего богатия, которое николи не променит. Аминь. Откажем на Слово Божие, вызнаючи нашу святую веру, веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усього бачного і Пана Єсуса Христа, Сина Божого Одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного
єдиного Отцу, раз якого все сталося, і Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба і втіловився від Духа Святого, з Деви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понтськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, а подле Писання, і взійшов на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і якого владарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків. Віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрост для відпущення гріхів і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. Да милосердного Отца, який есть у небе, узнесем супольные молитвы. Молимся за святый костел, как он вел всех людей до вечного избавления. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за всех, кто має уладу, как они отказно служили своему громадству. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто пригнетає убогих, сирот и удов, как они покаялись и выправили учиненное зло. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за всех померлых, веру яких ведал только Бог, как они спознали Его милосердность. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутных, как мы верно служили Богу и дошли до неба. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся в интенциях этой святой Евхаристии, просячи об здоровье, Божие благословение и потребные дары Духа Святого для Гулицкого Тимофея. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутный Боже, почуй наши просьбы, как все мы могли тешиться Твоими дарами. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Спев номер 201. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу вяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары своего люду и учини, как у Найсвятейшем сакраменте мы отримали ласки, яких сыновским доверам прагне, раз Христа Пана нашего.
сердце узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Отца на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Отца на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего Христа в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ў воскресенні і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прыні яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй,
со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и всеми святыми, раз заступництва яких мы сподзяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пanie, niechaj гэтая ахвяра нашего поjednania przyniesie усяму свету супокой и избавление. Будь ласкавы умацовать у веры и любови костел Твой, який перегрымує на земле. Со слугой Твоим папам нашим Львом, biskupom naszym Józefem, z usimi biskupami, usim duchowieństwem i usim narodem Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ojcze, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто у ласce Твоей одышел с гэтага свету, милостиво прими у володарства Твое, где и мы сподзяемся быть, как разом с ими заўсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа Пана нашего, праз якого одорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ojcze Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учинив Божими дітьми, тому осмілюємося казати. Panie, zbaw nas od усяго злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай заўсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Смилуйся над нами.
сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как ты увайшов на меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Пане, Ты дал наказы свои, как мы пильно их выконывали. О, как шляхи мои вели меня до захования постановок Твоих. Номер 31.
Молімся. Боже наш Ойче, заўсёды падтрымлівай Тваёю дапамогаю Ты, каго ўзмацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таямніцам, у якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення праз Христа Пана нашага. Послухайте ответ, коли ласка. Дорогие браття, шановні гості нашої парафії, щиро дякуємо за сьогоднішню супольну молитву недільну, за складені ахвяравання, так само за тую допомогу, ваше служення на користь нашої парафії. Дякуємо так само за ахвяравання, складені на потреби будови костьола. На репетині в літургії костьола 23-го у авторах успомін святого Піо з П'єтрарчини, презбітера, а 27-го у суботу успомін святого Вінцента де Поля. Кожны аўторак у нашай капліцы ёсць магчымасць запісаць імшу святую складковую пра заступніцтва святого Антонія Падуанскага. Яна адпраўляецца вечарам на 19 гадзіне і самастойна можна запісаць інтэнцыю сшытку. А ў кожную сераду мы молімся за святого Юзафа, дзякуючы за ўсіх нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. Просім, запрашаем тых бацькоў, хто яшчэ не пазнаёміўся, ці не запісаў сваіх дзяцей на катэхезу, на заняткі паралелі, каб гэта зрабілі. Ёсць план новы у інтэрнэце, на нашай старонцы, і таксама ўсе падрабязнасці можна запытацца ў закрысты. Запрашаем новых кандыдатаў да літургічнай службы алтара, таксама у кандыдатаў у дзіцячы і моладзевы музычны хор нашай парафіі. Вельмі таксама рады бачыць новых кандыдатаў, тых, хто зацікаўлены каталіцкім скаўтынгам, чи таксама еўхарыстычным рухам моладзі. Усе падрабязнасці, як запісацца, калі будзе гэтае спатканне, можна таксама знайсці ў закрысты. Нашыя валанцёры Ян Вай запрашаюць усіх, хто хацеў бы дапамагаць пры служэнні ў мас-медыях, у соцсетках, каб сапраўды агучваць, трансліраваць тое, што адбываецца ў нашай капліцы. Хто мае такія здольнасці, можа такое пакліканне адчувае, запрашаю таксама ў закрысты, там можна даведацца пра ўсе падрабязнасці. Ужо стала добрай традыцыяй, што на пачатку кастрычніка, месяца асабліва прысвечанага Марыі і ружанцовай малітве, па ініцыятыве айцоў дамініканаў у Магілёўскай катедры адбываецца ружанцовы кангрэс. У гэтым годзе ён пройдзе ў 9-й раз, 4-го кастрычніка, і будзе прысвечан тэме Маці Божая ў спамога хрысціянаў у салезіянскай духоўнасці. Пачатак у 10:20 у Магілёўскай катедры. Усіх, хто жадае запісацца і прыняць удзел, можна гэта ўчыніць у адпаведны спосаб па тэлефоне ці праз e-mail. Усе гэтыя падрабязнасці на дошцы аб'яваў, чи таксама у інтэрнэце на нашай старонцы. Гэта ўсе аб'явы. Усім вам, дарагія браты і сёстры, хто святкуе, будзе святкаваць дзень нараджэння, імяніны, святы свае, складае найлепшыя пажаданні. Прыміце гэты дар Божага благаслаўлення ў вашай сэрцы, ў вашай сем'і. Няхай Пан Бог напаўняе вас сваёй ласкай, мудрасцю, таксама дае супакою, взаемную згоду і спрыяе ва ўсіх Божых справах. Сёння таксама віншуем Тимофея з нагоды дня нараджэння і даручаем яго апецы Маці Божай. Давайте устанемся и разом помолимся. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поягнай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Pan z wami I z Duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w supokoi Chrysta. Дякуем Пану Богу. Święty Archaniolie Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, слухай спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов,
якія на згубу душ снують по світі. Amen. Najświętejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezzaganne serce Maryi, будь нашим порятунком, święty Archaniole Michale, молися за нас.